Прывітанне, сябры. Сённяшні дзень пачаўся вельмі проста з чысткі машыны і дарогі каля дому. Снега выпала не шмат, але мы зразумелі, калі ўжо зіма вырашыла прыйсці, трэба скарыстацца гэтым момантам. Па дарозе мы заехалі на запраўку. Яна была так прыгожа ўпрыгожаная, што мы не маглі не зняць гэтыя кадры. Цукровая пудра была нібы снег, а навагодні настрой адчуваецца нават у кафэ. Мы моцна прагаладаліся пасля дарогі і вырашылі хутка перакусіць. Час у падарожжах адчуваецца інакш. Тое, што для камеры хвіліна, для нас ужо цэлая гісторыя. Дарогі ў гэты дзень былі добра апрацаваны. Соль, бруд, хуткасная траса. Узімку ў Беларусі дарогі часта апрацоўваюць салянымі і саляна-пясчанымі сумесямі. Гэта зніжае слізкасць, але значна павялічвае забруджванне лабавога шкла. Таму ўзімку расход амывайкі можа павялічвацца ў 2-3 разы, асабліва на хуткасных трасах. Вось чаму нам давялося папаўняць яе запасы. І вось мы ў лесе. Мы знайшлі прыгожую альтанку і вырашылі тут спыніцца. Лясныя альтанкі звычайна усталёўваюць у месцах кароткатэрміновага адпачынку. Яны не прызначаны для начлегу, але дазваляюць схавацца ад ветру і зрабіць прыпынак у любую пару года. Арцём пачаў чысціць альтанку ад снегу сваёй аўтамабільнай шчоткай. А я прынесла маленькую ёлачку. Усё ж такі ўжо 23 снежня, наперадзе Раство. І вельмі хацелася стварыць святочны настрой і для сябе, і для вас. Каб было цёпла і утульна, мы дасталі падсцілкі і пледы. Мы пачалі рыхтаваць напоі. Арцём каву, а я вырашыла зрабіць узвар. Узвар – традыцыйны напой у беларускай і ўсходнеславянскай кухні. Яго часта гатавалі на каляды і падавалі як святочны напой. Мы заўсёды бяром з сабой ваду, звычайна ад 2 до 2,5 літраў, а ў большыя паходы і значна больш. Гэта мінімум, які дазваляе прыгатаваць напоі і не эканоміць.
У гэты дзень было ветрана і холадна, таму мы паставілі ветразахоўны экран для газавай гарэлкі. Для ўзвару я ўзяла сушоныя грушы, яблыкі, чарнасліў, разынкі і трохі цукатных апельсінавых скарынак. Частку сухафруктаў я сушыла сама, мне было прыемна прывезці іх з сабой у лес. Спачатку Артём не хацеў узвар і настойваў на каве. Але калі я пажартавала, што ўсю ваду патрачу на адвар з груш, ён раптам вырашыў усё ж такі яго паспрабаваць. Пакуль вада закіпала, мы проста чакалі, глядзелі вакол, слухалі лес. Калі вада закіпела, Артём заліў сабе каву, а я зразумела, што сухафрукты не паспеюць добра настаяцца ў кубку і кінула іх у чайнічак. Гэта была мая маленькая памылка. З чайнічка аказалася не вельмі зручна даставаць сухафрукты. Ваду лёгка наліць у кубак, а садавіна застаецца ў чайнічку. Але вынік быў цудоўны, узвар атрымаўся насычаны, салодкі, вельмі духмяны. Найбольш водару далі грушы, а для мяне гэта смак зімы і дзяцінства. Каляды ў Беларусі адзначалі з вялікай колькасцю абрадаў. Узвар быў абавязковай часткай стала, разам з куццёй і хлебам. Лічылася, што ён прыносіць дабрабыт і здароўе. У адрозненні ад кампоту узвар не кіпяцілі доўга, каб захаваць смак і водар сухафруктаў. Зімой светавы дзень кароткі, таму выезды часта мы плануем так, каб паспець вярнуцца да цемры і марозу.
Мы пачалі збірацца. Частку сухафруктаў мы пакінулі птушкам і вавёркам. І калі вы бываеце ў лесе зімой, калі ласка, пакідайце ім корм. Лепш за ўсё семкі, але і сушоныя яблыкі ім таксама спадабаюцца. Мы дапілі нашыя напоі, сабралі рэчы і паехалі далей. Дзякуй, што правялі гэты зімовы час разам з намі. З надыходзячымі святамі вас, нашыя дарагія гледачы. Да сустрэчы ў наступным відэа.